Беларусь пратэстуе 169 дзён. А цяпер далучылася і Расія. Абуджэнне ад Уладзівастоку да Калінінграду. Вось ён, эфект, калі ўлада застаецца глухой, а звычайны чалавек не мае ніякіх правоў. Паводзіны сілавікоў падобныя: біць, разганяць, запужваць і затрымліваць. У Беларусі каля 200 затрыманых. Напярэдадні ў Расіі больш за 3500. У Менску прапагандысты, заплюшчыўшы вочы, кажуць, што пратэст здуўся. У Маскве, што выйшла мала людзей, а большасць за Пуціна. Вітаю, гаспадарства, гэта вынікі тыдня. Сергей Падсасонны. Не пераключайцеся. Окно! А не телевизор! Смотри! В окно! А не телевизор! Смотри! В окно! А не телевизор! Прийшли в підтримку менавіта усіх палітвязняў. Хочется добиться свободы. Хочется поверить, что есть справедливость в этом мире. Свободу героям Беларуси и России! Я недоволен, мне 62 года, и мне постоянно врут. Это же 37-й год. Как бы раньше тройка была, вот так и сейчас. Гаспадарства, пратэсты, якія даволі масава выглядалі напярэдадні, таксама былі затрыманні, але гэта не спыніла людзей, каб ізноў выйсці сёння. Выходныя выходнымі, а пратэсты павінны былі адбыцца. За гэтымі пратэстамі сачыў наш карэспандэнт Алесь Сіліч, які ўжо цяпер на сувязі. Вітаю, Алесь. Як выглядаў гэты пратэставы канец тыдня? Ну, па-першае, адзначу, што галоўныя пратэсты ўсё ж такі адбыліся учора, бо яны былі анансаваныя, у тым ліку праз сайт Нехта, які вельмі папулярны тут у Беларусі. І упершыню за апошнія 2 месяцы людзі выйшлі з двароў сваіх, таму што літаральна месяц, апошнія 2 месяцы, в асноўным это ператварылася такія дваровыя пратэсныя маршы, на які людзі збіраліся, там знаходзілі адзін аднаго праз закрытыя чаты ў інтэрнэце. У гэты раз упершыню людзі выйшлі на вуліцу. На жаль, акцыі не адбыліся доўгія, таму што паколькі акцыя была анансаваная, то вядома, што тут же отключили интернет в суботу. Напрыклад, зараз ёсць интернет, мы уже привыкли, што нас у нядзелю отключаюць интернет. Учора не было интернета, і тут же пачаліся ваяжы от гэтых мікрабусаў з людзьмі ў чорным, гэтых Men in Black, па горадзе. І учора, вот, згодна з маімі назіраннямі, я наведаў адзін з пікетаў, які адбыўся на вуліцы Максіма Богдановича. Людзі ў чорных крыху спазніліся, можа там у іх бензин не залили своечасова. Короче, они з'явіліся недзе уже хвілін праз 15-20. Вот они фактично дали людям гэтыя 15-20 хвілінаў свободы, потому что учора гэтыя ланцугі, они адбыліся ў десятках месцаў, у розных месцах Менска. Они были не шматлікія, але было все роўна вельмі прыемна і бачыць людзей, якія асмеліліся прыйсці з галоўным месаджам, які был на гэтай выходнай. Это найперш, конечно, солідарнасць з палітвязнямі, і найперш з Ігарам Лосікам, які, як вядома, галадуе, які знаходзіцца зараз на мяжы жыцця і смерці. Я размаўляў з удзельнікамі пратэстаў. Конечно, все сопереживаюць, все кажуць, выказваюць словы солідарнасці з Ігарам Лосікам. І, напрыклад, жанчыны старого веку казалі, што мы ўспрымаем яго як у сына, нават унука, бо ён малады, таленавіты хлопец, і ён не мусіць аддаваць жыццё за гэты рэжым. Вось такія былі словы. І, канешне, людзі вельмі ўзрушаныя пачаткам пратэстаў у Расіі, шматлікіх пратэстаў, у чымсьці зараз Расія нагадвае нашы летнія маршы. Я прайшоў усе фактычна маршы, якія адбыліся ў Менску. Ось. Сёння больш ціха, але адбываюцца дваровыя маршы. Яны адбываюцца весь тыдзень, не толькі на выходныя. То бок это абвяшчаюцца гэты марш, людзі выходзяць. Як правіла, ну зараз уже пазнавата, так вот у дварах. Але звычайна там, калі яшчэ гуляюць з дзецьмі, калі ўжо цемнавата, але яшчэ не вельмі позна,
То бок яны как бы ўплыў аказваюць, то есть жыхары бачаць, што гэты марш адбываюцца, але робіцца адмыслова это так партызанску, каб не прыцягнуць увагу адпаведных структур, якія сочаць за ўсім гэтым, у тым ліку за тым, што паведамляецца ў інтэрнэце. Таму, напрыклад, я шоў учора на пікет, я не ведаў, дзе ён, ну, да апошняга моманту не ведаў, гэта была закрытая інфармацыя, заўсёды папярэджваюць, што нікому не распавядайце пра гэта, нават калегам. То бок беларусаў уключылі такі партызанскі, я б сказаў, стыль пратэста, але ён не знік нікуды. Пратэсны настроі, я вось хожу, ну, жывеш тут, ходзіш у бассейн, там у супермаркет, паўсюль можна завесці пра гэта разговор. Часам спантанна хтосьці крыкне «Жыве Беларусь», і тут же все адгукаюць. То есть этот пратэст, ён існуе у кожнай кропцы, і нават в супермаркеце, і з людзьмі зусім, ведаеце, нема гэтага страху, на што спадзяецца рэжым. Ёсць такое моцнае раздражненне, таму што людзей раздражняе тое, што робяць улады, всех невыказаны, все гэтыя спробы апошнія ачалавечыць так чынам дыктатара, там паказваюць, там не купаюцца, недзе там за столом сядзець з сабачкам. Бок это все выглядае вельмі штучна, і людзям гэта не падабаецца. Гэта адчуваецца, людзі смеюцца з гэтага, і таму гэты пратэсты працягваюцца, яны працягнуцца, але мусяць все прымаць да ўвагі, што рэпрэсіі узмацняюцца. Вось учора затрымалі нашага нового аператора Белсата Александра Мікрукова. Он літаральна прыйшоў до нас працаваць і ўжо, так сказать, прайшоў баявое хрышчэнне. Он зараз на Акрэсціны, завтра яго судзяць у Ленінскім суде, я туды завтра пайду. І таму сёння гэта выходнае, гэта какое-то сапраўднае паляванне атрымліваецца ў горадзе. Вот гэтых людзей, якія называюць себя праваахоўчымі органамі, міліцыянерамі, людзей выхватваюць, можуць выхваціць за нейкі элемент адзення, нават за вот этой штатыў, на котором зараз стаіць у меня телефон. Могуць праехаць, што-то ім не падабаецца, яны просто выскакиваюць, хватаюць чалавека і увозяць, і потым ты даведваеш, што ты, акажацца, мацярыўся на них, там невядома што рабіў. То бок, але нягледзячы на гэта, я скажу, што я захапляюся, я здымаю просто шляпу перад людзьмі, якія выходзяць на гэтыя пратэсты, выходзяць амаль штодзённа, са сцяганням, не баяцца, не ведаюць, што іх чакае. Але, конечно, людзі за гэтыя месяцы доўгія пратэсту змяніліся. Калі мы параўноўваем, скажем, вот, што адбываецца зараз в России, я сразу узгадываю жнівень у Беларусі, когда людзі яшчэ не ведалі, што можна чакаць ад міліцыянтаў, ад людзей у форме. Яны яшчэ кідаюцца, яшчэ дазваляюць міліцыянты, што іх там снежкі ў іх кідаюць, і там нават дзе-несці ў России ударылі. У нас гэтага ўжо, конечно, не адбываецца, таму што задавілі просто рэпрэсіямі людзей. Мы штотыдзень наведаем суды, где судзяць людзей. Ось на гэтым літаральна тыдні прысудзілі дзяўчыне 18гадовай 2 гады калоніі за тое, што там нешта намалявала на міліцейскім шчыце. То бок это давно уже смылі гэтыя шчыты, памылі, она уже все фінансава кампенсавала. І гэтая сістэма, она не хоча дараваць вот людзей, она лічыць, што яны вось вінаваты, і вот на ўзроўні суддзяў, на ўзроўні міліцыянтаў они не хочуць вот гэты праступак гэтаму дзіцю дараваць. Я, напрыклад, быў вельмі узрушаны, калі суддзя, напрыклад, задае пытанне гэтай дзяўчыне, ці ёсць у вас там дзеці на вашем там иждивении. Какие дети? Она сама еще дитё. Это дзяўчына, якая еще не пачала жить, якая только скончила школу, ее сажают у колонию, сажают, ее ломают жыццё зараз на пачатку жыцця. Это вельмі жудасна. И то, что зараз, конечно, ціск вялікі на журналистов, мы зараз мусим ужо, мы больше не выкарыстоўваем жилеты пресс, мы больше стараемся не доставать великих камер, бо сёння, калі ты трапіш у руки гэтых людзей, як удзельнік пратэсту, ты можаш менш пакаранне атрымаць, чым як журналіст. Бо на журналістаў сёння просто неверагодны ціск. Все мы ведаем тое, што нашыя дзяўчаты маладыя, Катя Андреева і Даша Шульцова знаходзяцца зняволены і пад крымінальнай справай. Все мы ведаем, што был в обшуку Белапане, што арыштавалі Андрея Александрова, нашего коллегу, и обвинувачиваюсь у финансовании протестов, что самое является нонсенсом. И этот нонсенс это мы отчуваем каждый день, але я вам скажу, что, еще раз повторюсь, нема страху. Люди все это успрымаюць, и все один одного подбадзёрваюць, что это ненадолго, что мы мусим потерпеть, или мы мусим змагацца, бо за нас никто это не зменит, эту ситуацию. Вот, так.
Дзякуй, Алесь, за гэты каментар. Алесь Сіліч, наш корэспандэнт з Менску, які сочыць за тым, што адбываецца ў Беларусі, як гаспадарства. Кожны з вас хіба таксама з'яўляецца актыўным удзельнікам гэтых жа падзеяў і можаце назіраць тое ж самае штодня. А ўжо цяпер галоўная падзея адыходзячага тыдня. Самы ягоны пачатак стаўся сапраўдным ударам пад дых Александру Лукашэнку. Міжнародная федэрацыя хакея адмяніла чэмпіянат свету ў Беларусі. Чыноўнікі федэрацыі выкруціліся досыць дыпламатычна і прыкрыліся бяспекай. Але усе разумелі. Гуляць у крывавы хакей у краіне, дзе пад 200 палітвязняў адбываецца гвалт і нават забіваюць грамадзянаў, нельга. Нельга яшчэ і таму, што старшыня Федэрацыі хакея Беларусі Дзмітрый Баскаў падазраецца грамадскасцю ў датычнасці да забойства Рамана Бандарэнкі. Лукашенка не ўнывае і ўжо пакатаўся на каньках супраць каманды Гомельшчыны. Гэта адбылося напярэдадні. Як думаеце, хто выйграў? Рэакцыі на адмену чэмпіянату сабраў Алесь Баразенка. Дэмакратыя Лукашенка 1-0. Гэтак учорашнюю пастанову Рады Міжнароднай федэрацыі хакею пракаментаваў у сваім твітары кіраўнік МЗС Чэхіі Томаш Петршчык. Перанос менскай часткі чэмпіянату ухвалілі прадстаўнікі федэрацыяў хакею Швецыі, Фінляндыі, Нямецчыны, Швейцарыі ды Латвіі. Падтрыманне выказалі прадстаўнікі дзяржаўнага дэпартаменту ЗША, дэпутаты Еўрапарламенту і Бундестагу. Нарэшце, гэта трэба было зрабіць даўно. Гэта ўдалося дзякуючы ціску грамадзянскай супольнасці і спонсараў, а прэзідэнт Фазель выглядаў нікчэмна. Вітаюць рашэнне МФХ і ў офісе Святланы Ціханаўскай, а таксама ў Беларускім фондзе спартовай салідарнасці, які стаўся адным з ініцыятараў кампаніі за перанос турніру. А ці задаволеныя пераносам першынства беларусы? Я думаю, правильно. Не время, деньги сэкономим. Причем насчет безопасности непонятно здесь. А вдруг гостей обидят? Спорт не должен быть элементом политики. Поэтому, казалось бы, наоборот, дали бы шанс показать, что здесь все хорошо. Я, допустим, то, чтобы хоккей не проводили. За Лукашенко. Лукашенко все виноват. Если бы он ушел сам, все было нормально. То, что в стране сейчас происходит, это небезопасно для людей. Нельзя в такой тяжелой ситуации, мне кажется, сами даже те люди, кто будет играть, те же самые хоккеисты, боятся теперь ехать в нашу страну. При такой ситуации проводить нельзя, потому что люди в тюрьмах сидят, и их избивают там. В общем, это все несправедливо. Рэакцыя ўладаў Беларусі не стала неспадзяванкаю. Арганізацыйны камітэт турніру ў сваёй заяве назваў рашэнне палітычным, а аглядальнік газеты адміністрацыі прэзідэнта Сергей Канашыц абурыўся адсутнасцю справядлівага расследавання і суда. Фігурант незалежнага расследавання пра забойства Рамана Бандарэнкі і разам з тым кіраўнік Беларускай федэрацыі хакею Дзмітрый Баскаў у сваім звароце абурыўся, цытата, «скрадзеным у тысячаў дзяцей святам», а аўтары вядомага прапагандысцкага тэлеграм-каналу паабяцалі беларусам адпомсціць узмоцненымі рэпрэсіямі. Палітолог Пётр Пятроўскі запрапанаваў уладам Беларусі зладзіць альтэрнатыўны чэмпіянат свету. Беларусі варта запрасіць да ўдзелу каманды Кыргызстана, Арменіі, а таксама краіны-удзельніцы ШАС ды Сербію. Адзіным адвакатам рэжыму на міжнароднай арэне традыцыйна выступілі прадстаўнікі Расіі. Прэсавы сакратар Уладзіміра Пуціна выказаў сваё расчараванне пастановаю пра перанос. Скандальна вядомы дэпутат Мілонаў назваў дзеянні Міжнароднай федэрацыі хакею, цытата, «гнюснасцю ды абсалютным хакейным гомасексуалізмам». А былы галоўны трэнер расійскай зборнай паабяцаў яшчэ не раз праспяваць калінку. Тым часам прадстаўнік Міжнароднай федэрацыі хакею Калерва Кумала заявіў, што Беларусь яшчэ будзе мець магчымасць атрымаць чэмпіянат свету. І той, безумоўна, стане сапраўдным спартовым святам. Але толькі пасля таго, як сітуацыя ў краіне зменіцца. Алесь Баразенка, Белсат. Са мной у студыі ўжо цяпер спартовы аглядальнік Александр Пуціла. Вітаю, Алесь. Добрый вечер, Сергей. Алесь, адмена чэмпіянату свету па хакеі, перанос чэмпіянату свету па пяціборстве лазерным бегу, жадаюць адабраць таксама спаборніцтвы па фрыстайле. Александр Лукашенко пры гэтым заяўляе, што ён нібыта
не парыцца. Учора паехаў гуляць з гомельскай аматарскай камандай у хакей, канешне ж, выйграў 9-4. Гэта сапраўды азначае, што Лукашенко не перажывае і такі спакойны, гуляе, усміхаецца са сваімі заўзятарамі, ці гэта нейкая гістэрыя ўнутры? Внутри, конечно, есть гістэрыя. Ён і сам казаў, што гэта будзе вялікі сорам, вялікая ганьба, калі ў нас забяруць чэмпіянат свету па хакеі, але не парымся, таму што ў яго іншыя мэты. Яму важна як мага даўжэй пратрымацца на сваім троне. Ведаеце, мне вельмі спадабалася думка галоўнага рэдактара байтрыбунаком Олега Гаруновича, які на гэтым тыдні на сваім партале выказаў сапраўды рэальную думку. Чэмпіянат свету па хакеі ў Беларусі аднялі, але ёсць турнір, які ў нашай дзяржаве не забраць. Гэта чэмпіянат па цынізму і лжы да амаральнасці. Мы ўзгадваем таго ж Баскова, які, запляміўшы сябе у гісторыі з гібеллю Романа Бандарэнкі, пасля гэтага яшчэ публічна выказвае нейкія апеляцыі да міжнароднага алімпійскага камітэта, што яны парушаюць алімпійскую харту, якая алімпійскі камітэт забараніў беларусам, алімпійскаму беларускаму камітэту удзельнічаць у спаборніцтвах, ну і да міжнароднай федэрацыі хакея. Таксама, што, маўляў, вы там нейкія чыйсьці інтарэсы пераследуеце, але не хаце зрабіць свята для беларускага народа. Ці патрэбна гэтае свята для беларускага народа, ніхто не ведае, таму што рэферэндум не праводзіўся, ці патрэбны нам гэты чэмпіянат свету па хакеі. Але ў парта лічыцца, што мы павінны былі адстаяць гэты чэмпіянат свету. Іншая справа, калі яны кажуць, што аказваецца ціск на міжнародную федэрацыю хакея, я б сказаў па-іншаму, ціск ніякі не аказваецца. Проста спонсары, проста нацыянальная федэрацыя адмовіліся ехаць у Менск за бяспекі, за цяжкага становішча. Ну вось тут міжнародная федэрацыя хакею сапраўды выкруцілася дастаткова дыпламатычна, ссылаецца на гэтыя вось умовы бяспекі і гэтак далей. Але ўсё ж такі не называе рэчы па імёнах. Тое, што той жа Баскаў можа быць датычны да забойства чалавека. І гэты ж Баскаў з Фазелем рабіў здымкі. Федэрацыя хакея адкрывае справу, адкрывае даследаванне наконт Баскава, і Фазель дазваляе некаму хлопчыку Баскаву пакласці руку сабе на плячо. Гэта проста нейкае панібратства зусім іншае. Чыя галоўная заслуга ў тым, што ўсё ж такі Фазель пайшоў і федэрацыя хакею на адмену гэтага чэмпіянату? Хто тут найбольш пастараўся? На пачатку я б сказаў і нагадаў бы, што ў 2014 годзе таксама былі праблемы з правядзеннем у Менску чэмпіянату свету, але тады не быў такі жорсткі год, як мінулы, як гэты год. Таму удалося Фазелю прасунуць гэтую ідэю і правесці ў Менску чэмпіянат свету, потым хваліцца, што гэта найлепшы чэмпіянат свету ў гісторыі, як у нас гэта любяць. Але я думаю, што галоўная заслуга ў гэтым, гэта, конечно ж, латвійскага боку. Латышы поступілі правільна. Яшчэ 7 верасня міністр замежных справаў Латвіі Рынкевіч заявіў, што мы адмаўляемся і ідзем канкрэтна да гэтай мэты не праводзіць разам з Менскам чэмпіянат свету. А ці фонд спартовай салідарнасці тут ключовы? Фонд спартовай салідарнасці таксама праціскаў, прасоўваў гэтую ідэю. Тым больш менавіта фонд спартовай салідарнасці вінаваты ў дужках у тым, што Беларусь не прыняла ў мінулым годзе, дакладней пазбавілася ў мінулым годзе 3 буйнейшых спаборніцтваў. Ну, шахматная алімпіяда, гэта прэстыжнейшага турніру, яны да гэтага не датычаць, але гісторыя з чэмпіянатам Еўропы па фехтаванні, які не адбыўся, і чэмпіянатам і кубкам Еўропы па лёгкай атлетыцы, які павінны быў адбыцца ў гэтым годзе, таксама пра фрыстайл ідзе яшчэ размова. Так, фонд спартовай салідарнасці там папрацаваў, і тут фрыстайл гэта наўпроствая, скажем так, ідэя фонда спартовай салідарнасці не даваць Мінску гэты прэстыжны турнір. І я нагадаю, што ў наступным годзе, у 2022, Беларусь павінна была ўпершыню ў гісторыі прыняць этап Кубка свету па біятлоне. Калі Лукашенко застанецца пры ўладзе, я упэўнена, што гэтага не будзе. Але з іншага боку, калі мы загаварылі пра фрыстайл, алімпійскі чэмпіён Антон Кушнір 2014 года, так, у Сочы ён узяў золата тады. І вы там былі, здаецца, у Сочы? Так, я назіраў за гэтым золатам, так сказаць. Вось. І вось тут цікавы момант. Таксама ён падпісаў праўладны ліст спартоўцаў, пры гэтым кажа, што не разбіраецца ў палітыцы, а дзяржава дапамагае спартоўцам. Можа, так і трэба? Не разбірацца ў палітыцы. Мне тут дзіўная іншая сітуацыя. Чаму Лукашенко, ну, праўладныя ўсялякія арганізацыі, чаму яны аддзяляюць? Гэты спартовец не падпісаў за Лукашенко, таму ён пазбаўляецца ўсіх фінансаванняў, усяго фінансавання для падрыхтоўкі да алімпійскіх гульняў у Токіа. А гэта падпісаў, значыць, яму ўсё, і прэзідэнцкай стыпендыі, і гэтак далей. Гэта грошы што? Лукашэнкі, гэта яго
накоплення, гэта грошы бюджэтныя і не павінны іх дзяліць паміж нашымі і вашымі. Але такая сітуацыя у нас, і добра, што фонд спартовай салідарнасці падтрымаў некаторых спартоўцаў, дазволіў ім паехаць на зборы перад алімпійскімі гульнямі, і міжнародны алімпійскі камітэт ось тут поступіў вельмі правільна. Вашы, нашы нас не клапоціць. Галоўнае, калі спартовец выконвае норму, выконвае алімпійскі нарматыў, ён паедзе на алімпійскія гульні, неважна. Калі будзеце супраціўляцца, дойдзеце да таго, да чаго дайшла Расія. Без нацыянальнага гімна, без нацыянальнага флага і ўвогуле без назвы краю, краіны. Алімпіяды надыходзяць, пабачым, як гэта будзе выглядаць, але таксама пытанне пра грошы. Мінспорта не пускае спартоўцаў на замежныя зборы. Вось гэта таксама на гэтым тыдні хіба з'явілася інфармацыя. БАТЭ у прыватнасці мае такія праблемы. Афіцыйна каронавірус. Але калі глядзець крышку неафіцыйна, ці толькі ў каронавірусе справа, бо ўсё ж такі адбываюцца нейкія спаборніцтвы, людзі, спартоўцы падарожнічаюць і ездзяць. Я не ведаю, чаму такое перадузятае стаўленне Міністэрства спорта да БАТЭ, але сёння ёсць інфармацыя, што салігорскі «Шахцёр», футбольны клуб, выехаў у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, на месяц пакінуў Беларусь. Таксама было цяжка выехаць, на мяжы не хацелі выпускаць, але ўрэшце выпусцілі. Берасцейскі клуб «Рух» таксама выязджае ў Турцыю без праблемаў. Чаму БАТЭ не пускаюць і чаму павінны хтосьці пускаць? Клуб выязджае, павінен выязджаць за свае грошы. Бюджэтныя грошы выдзяляюцца для іншых відаў спорта, не футбола. Футбольны клуб, ён самастойная адзінка. І я думаю, што, дарэчы, і на гэтым тыдні таксама Кавальчук, міністр спорту, сказаў, што футбол пазбаўляецца прыярытэтнага фінансавання. Хаця футбол сам выжыве, федэрацыя выжыве, Базанаў выжыве, таму што Міжнародная федэрацыя футбола і звяз еўрапейскіх футбольных асацыяцый УЕФА заўсёды падфінансоўваюць нацыянальныя федэрацыі. Александра Лукашэнкі забіраюць гэтыя ягоныя улюбёныя цацкі. Не хапае таксама ў бюджэце сродкаў, як бачна. Ёсць яшчэ іншы момант, калі спартоўцы баяцца, павінныя баяцца хіба ў тым, што адбываецца. Калі іх затрымліваць, баяцца за сваё здароўе і жыццё. Напрыклад, на гэтым тыдні таксама чэмпіён свету па кікбоксінгу Алексей Кудзін затрыманы ў Маскве. Затрыманы, бо яго там у Беларусі патрабуюць экстрадаваць, бо ён нібыта ў чымсьці вінаваты. Спорт і палітыка тут, атрымліваецца, не маюць межаў для Беларусі. Я сказаў па-іншаму, чаму спорт і дакладней палітыка і крымінал маюць нейкія сувязі. Чаму, напрыклад, затрыманы той жа Сергей Ціхановскі, які крымінал дапусціў, каб яго затрымліваць і потым абвінаваціць яго ў нейкіх палітычных гульнях. Так і ў спорце. Кудзін, што там даў, падзатыльніка амапаўцу. І добра, што яго пакінулі яшчэ пад арыштам на 2 месяцы, бо тут невядома, што з ім зрабілі. Ён не паехаў у Расію. Вядома, што Расія выдае і следчых, якія туды паехалі, і супрацоўнікаў міліцыі, якія адмовіліся выконваць это злачынныя загады. Чаму ён паехаў у Расію, я не ведаю. І, канешне, зараз за хлопца трэба перажываць, таму што ён хоць і дужы, і моцны, але тут жа яны могуць накінуцца ўсёй кодлай. І таму спартоўцы ёсць свае і не свае, пра гэта мы з вами казалі. А Кушнір, дарэчы, узгадаць пра Кушніра, пра якога вы ўзгадвалі, ён сказаў, што я хачу выступіць на Алімпіядзе ў 2022 годзе яшчэ ў Пекіне. Он хоча выступіць на Алімпіядзе, таму он падпісаў гэтае праўладнае пісьмо. Хлопец старэе, хлопец мае мала шансаў на тое, каб заваяваць нейкі медаль, але ён вымушаны. Чамусьці атрымліваецца, што тыя, хто хоча атрымаць нейкую узнагароду, спяваюць для Лукашэнкі, танчаць для Лукашэнкі, займаюцца ў спорт. І расейцы прыязджаюць сюды. Спортам займаюцца для Лукашэнкі. Вось гэты момант таксама вельмі цікавы, калі спартовай свабодай трэба гандляваць не дасягненнямі, а свабодай. Пра Герасіменю, увогуле прызёрку алімпійскую, прагучала фраза, што гэта нейкая дзяўчына, якая добра умее плаваць. Гэта таксама ніжэй у сялякіх каментароў хіба. Ведаеце, Міністэрства спорта, Кавальчук, былы артылерыст, ці яго намеснік Партной Михаил, былы паветраны дэсантнік. Это ў іх у крыві зневажаць, прыніжаць спартоўцаў. І вы заўважце, фонд спартовай салідарнасці, фонд аб'яднання спартоўцаў, дакладней вольных аб'яднанняў спартоўцаў, это аб'яднанне ніколі не зневажае, ніколі не крыўдзіць нікога. І я ўвогуле не бачыў, каб, напрыклад, нашы людзі, нашы беларусы тапталі чырвона-зялёны флаг, напрыклад, як это робяць праўладныя арганізацыі. То бок там увесь час ідуць нейкія нервовасці, нейкія
раздражнение и жадание, а не то, под яким сцягам да, и жадание угодить начальству. Тому я вельмі падтрымліваю фонд спартовой солидарности, что як можна больше спартоўцаў становится под ягоную становится удзельнікамі кваліфікацыйных спаборніцтваў да Алімпіяды. Я сёння паглядзеў лічбы: 1996 спартоўцаў у вольным аб'яднанні спартоўцаў і 5000 нават набралі 191 спартоўца. Это праўладная толькі пытанне, што тут сапраўдныя спартоўцы, а там вельмі вялікая частка сумнеўных нават людзей, якія не маюць ніякага дачынення да спорту. Ледзь не прыбіральшчы збралі са спартовых школаў. Вось, і таксама людзі не ставілі свае подпісы, як высвятлялася, яны былі падробленыя, і шмат там пытанняў да гэтага велічэзнага нібыта спісу. Дзякую, Алесь, за гэтую размову. Александр Пуціла, спартовы аглядальнік. А вось, спадарства, іншыя словы. Здраднікі, вы забралі чэмпіянат свету ў 1000 дзяцей. Каментаваў рашэнне Міжнароднай федэрацыі хакею кіраўнік Нацыянальнай федэрацыі і сумна вядомы персанаж Дмітрый Баскаў. Сапраўды паклапаціўся пра дзяцей той, хто меркавана біў да смерці Рамана Бандарэнку, а раней заліваўся гарэлкай на акцыях падтрымання Лукашэнкі. А як гэтую навіну пра перанос чэмпіянату сустрэлі жыхары сталіцы? Беларусь как бы сейчас находится в такой очень шатком состоянии, и мне кажется, это было бы еще хуже, если бы провели чемпионат. Ну как это пиар во время чумы делать? Я не думаю, что это праздник для одного человека, хотя он и, как говорится, у нас хоккеист, и организатор этого всего дела. Ну, а с моей точки зрения, это мне как-то безразлично. Для простых, наверное, жителей это далеко не праздник, потому что это страдает бюджет, это страдаем простые люди, будем говорить так. Ну а для кого праздник, вы сами догадываетесь. Мы же не виноваты, эти вот политические эти разборки всякие. Люди ж не виноваты, спортсмены не виноваты. Мы ждали, готовились, в общем-то, и болели, и хотели поддержать и своих ребят тоже. Люди сидят в тюрьмах, во-вторых, ситуация с коронавирусом все же. Опасно людей огромные толпы собирать для их же здоровья. На гэтым тыдні не спыняў працу судовы канвеер. 5 гадоў калоніі атрымаў актывіст з Ліды Вітольд Ашурак. Суддзя Максім Філатаў прызнаў мужчыну вінаватым у тым, што ён быццам бы арганізаваў акцыю пратэсту з 9 на 10 жніўня і тады ж учыніў гвалт супраць міліцыянта. Нібыта пацярпеламу асуджаны мае яшчэ сплаціць 1000 рублёў. Суд прайшоў у закрытым рэжыме, а сваё рашэнне гэтак званы суддзя не тлумачыў. Вітольд сапраўды чэсны, справядлівы і добры чалавек. Добры чалавек. Што ён зрабіў для Лічыны? Ну, апошняе то, што по забруджванню дзітвы, вельмі займаўся экалогіяй, по забруджванню дзітвы і узнялі эту праблему, паднялі рэзананс у грамадстве і, в прынцыпе, справа, якая 5 гадоў стаяла, зрушылася з мёртвай кропкі і пачалося разбудоўванне лідскіх ачысных збудаванняў. Ён доўгі час ужо каля 5 ці 7 гадоў уже змагаецца з бруднай вытворчасцю шкловатых беразовцаў. Таксама ўжо некалькі судоў яго было адміністрацыйных, там штрафы, ўсё. Ось, гэтым ён знакаміты ў берозовцу, все вельмі, нават апаненты Вітольда палітычныя, говораць, я Вітольда паважаю, падыходзяць да мяне, говораць, вот, я з ім не згодны, але я паважаю яго за ягоную пазіцыю, ён прынцыповы чалавек. Пры суд вынесли ему 5 лет лишения свободы. По статьям 342 это организация действий, грубо нарушающих общественный порядок, и 364 угроза действий, либо угроза действий здоровью сотрудников милиции. Все в шоке, потому как никакой угрозы сотрудникам милиции, насколько я знаю, насколько все мы знаем, не было в принципе. Нет ни пострадавших. Сам процесс был закрыт. Если человек виновен, сделайте его открытым. Покажите, докажите, разложите все по пальцам, что вот человек виноват. А так
Мы просто в шоке. Это, по сути дела, ну, моя точка зрения такая. Да, я не думаю, что только моя. Это не суд. Это просто судилище. Честного человека просто посадили в тюрьму. Людзі крычалі ганьба, Вітольд Ашурак атрымаў 5 гадоў. Таксама вось за надпісы на шчытах АМАПу, якія былі зробленыя 2 гады, далі ў Менску ў судзе. За надпіс на тратуары «Не забудзем», там, дзе забілі Александра Траяковскага, таксама давалі 2 гады. Але на гэтым тыдні спадарства ёсць і такія параўнаўча мяккія прысуды. Напрыклад, у Віцебску суд прыпыніў справу супраць Тацяны Севярынец, актывісткі мясцовай і маці вядомага палітвязня Паўла Севярынца. А таксама ў Менску Дмітрый Кулакоўскі, былы міліцыянт, атрымаў 2 гады хіміі і быў вызвалены ў зале суда. Што гэта такое? Збой сістэмы ці некая гульня ў правасуддзі? Як увогуле можна атрымаць гэты меншы вырак? Дмітрый Кулакоўскі з намі на сувязі, былы начальнік крымінальнага вышуку заводскага РУС сталіцы. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Дмітрый, вось пасля выбараў вы написали рапорт аб звальненні, неўзабаве вас абвінавацілі ў абразе прадстаўніка ўлады. І ў выніку вырак 2 гады хіміі і яшчэ вы павінны 1000 рублёў штрафу сплаціць чалавеку, якога нават не ведаеце, як казалі самі ў судзе, ну але суд не прыслухаўся. Гэта такая помста атрымліваецца? Ну, я считаю, что да. Это как бы хотят показать оставшимся сотрудникам, которых, ну, много, которые сомневаются. До сих пор есть люди, которые сомневаются. Показать, что может быть с ними, если они, ну, решат уволиться, либо увольняться, как я, выразив свою позицию через фотографии в соцсетях, где выложил форму свою. Ну, то, что я выбрасываю в мусорку. Слово служебное удостоверение. То есть... Але, спадар Зміцер, з іншага боку, глядзіце, даюць 5 гадоў чалавеку, бо у яго партыйнае пасведчанне ёсць, даюць дзецям, якія робяць надпісы на шчытах амапаўцаў, 2 гады калоніі, за надпіс на тратуары 2 гады калоніі. У вас хіба яшчэ лёгкі вырак? Ад чаго залежыць увогуле гэты так званы лёгкі вырак? Ну, понимаете, по этой статье максимальный срок – это 3 года химии. Мне дали 2. То есть, как бы, я не сказал, что это, ну, совсем минимально. Ну, по санкции статьи получается, что мне дали, как бы, ну, чуть выше среднего. Я тут, ведаеце, не хочу сказаць, што гэта несправядліва, безумоўна, бо несправядліва ўвогуле тое, што адбываецца і што увогуле вы маеце гэты вырак. Але ад чаго залежыць вось гэта прызнанне вінаватым чалавека, непрызнанне вінаватым, ці ты штосьці падпішаш, ці прызнаеш, ці яшчэ штосьці, ці гэта проста такая руская рулетка, як атрымаецца? Понимаете, когда меня задержали в октябре месяце, ну, когда я провел 27 суток на Крестина, мне сотрудники, которые меня задерживали, сказали, да, признайся, и через 3 суток, не признайся, а подпиши признательные показания, немножко разные, и пойдешь через 3 суток домой и получишь какой-нибудь штраф. Ну, то, что произошло на Крестина, как бы усилило мое, ну, не желание, а усилило веру во все, что я сделал. И я отказался признаваться в том, что я не совершал. Ну, соответственно, как бы вот мне сообщили, что, ну, я получу, в самом лучшем случае это 3 месяца ареста. Ну, либо химию. И химию с направлением, так как я, ну, после увольнения работу так себе еще не нашел, поэтому меня отправят работать. Спадару Зміцер, вось вы начальнік крымінальнага вышуку заводскага РУС, былы ўжо цяпер. Як сістэма знутры, якую вы пабачылі, яна зусім іншая, як уяўлялася праца ў міліцыі некалі, бо у вас былі і ўзнагароды за службу.
Да, совсем все по-другому. Дело в том, что, оказавшись на Крестина, пообщавшись, увидя отношение к людям, как ко мне относились, как к другим людям относились, несколько раз ко мне в камеру до суда, на пару часов садили людей, потому что мест не хватало в камерах. С людьми как бы общались, и я в шоке был, конечно. Вось таксама назіраем учора і сёння за тым, што адбылося ў Расеі. У Петербурзе сілавікі выбачыліся. Усе бачылі гэтыя кадры, ударылі жанчыну, а мапавец нагой ударыў у грудзі. Жанчына упала, ударылася галавой і знаходзіцца па-ранейшаму ў рэанімацыі, але начальства прыехала ў шпіталь і выбачылася. Жанчына гэтыя перапрасіны прыняла. Чаму ў Беларусі немагчыма, каб сілавікі так званыя выбачыліся у людей? Я думаю, что запрещают сверху. Запрещают сверху, то есть если ты извиняешься, соответственно, то есть ты признаешь себя виноватым. То есть система МВД признает свои ошибки в России. У нас почему-то руководство запрещает делать такие поступки. Покуль извиняться перед людьми. Да, потому что потому что, опять же таки, это будет влиять на обычных сотрудников, которые видят, что все-таки, руководство не без греха, то есть, извиняются перед людьми. А так получается, что вы все делаете правильно, так и надо делать, нечего перед ними извиняться. Скорее всего, так, наверное. Дзякуй вам за гэты каментар. Дмітрый Кулакоўскі, былы начальнік крымінальнага вышуку заводскага РУС сталіцы, асуджаны на гэтым тыдні на 2 гады хіміі з накіраваннем, на жаль, у папраўчыя установы. Трагічнае здарэнне з пятніцы. Мужчына падпаліў сябе на плошчы Незалежнасці ў сталіцы. Збіць полымя спрабавалі мінакіды, ахоўнікі домаўраду. Цяпер пацярпелы ў рэспубліканскім апёкавым цэнтры. Ён атрымаў апёкі больш як паловы скуры. Стан мужчыны цяжкі. Ён без прытомнасці і матывы ўчынку невядомыя. Гэта 35-гадовы Павел Банькоўскі. Павел вельмі любіў Беларусь, цікавіўся гісторыяй, культурай Беларусі. Меў вельмі добрую бібліятэку, шмат чытаў і дзяліўся са мной гэтымі кніжкамі. Мы разам вандравалі па краіне, ездзілі на рыцарскія фестывалі. Павел вельмі любіць сваіх дзяцей, але ў яго праблемы ў стасунках з жонкай, ужо, на жаль, былой, з Кацярынай. І апошнім часам, напэўна, у яго скончыліся сілы, каб усё гэта трываць і даваць рады. Вядома, што мужчына трэці дзень знаходзіцца ў штучнай коме. Полымем пашкоджаныя 72% ягонага цела, а на галаве апёкі 4-й ступені. У жніўні Павел Банькоўскі развёўся з жонкаю. Знаёмыя кажуць, што мужчына не мог даць рады алкагольнай залежнасці, што вымусіла яго сысці з сям'і, і вельмі пераймаўся з гэтай прычыны. Павел мае сына і дачку. Ягоная былая жонка ў каментары выданню «Наша Ніва» не магла нават уявіць, што падштурхнула Паўла на такі крок. Але ёсць верагоднасць, што на псіхалагічны стан мужчыны паўплывала і хваля міліцэйскага садызму і палітычных рэпрэсіяў, бо Павел меў актыўную грамадзянскую пазіцыю. У сярэдзіне верасня жыхар вёскі Задомля Смалявіцкага раёну 36-гадовы Сергей Рачэня прыйшоў проста да ганку Смалявіцкага райаддзелу міліцыі тады спадарства і таксама абліўся бензінам і падпаліў сябе. Агонь патушылі тады міліцыянты, але медыкі выратаваць пацярпелага не змаглі. Праз 10 дзён Сергей Рачэня сканаў у шпіталі. Ажно 2 выпадкі самападпалу гаспадарства ў краіне. І яшчэ адна драматычная падзея, за якой мы назіраем кожны дзень. 41-й дзень галадае Ігор Лосік, журналіст і блогер, аўтар тэлеграм-каналу «Беларусі галаўнога мозга». На гэтым тыдні стала вядома пра чарговыя праблемы са здароўем. Гэта нестабільны артэрыяльны ціск. Журналіста перавялі ў іншую камеру,
І гэтая камера з лепшымі умовамі нібыта, але таксама з відэаназіраннем сталым. Ігор Лосік – блогер, адміністратор тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу». За кратамі Ігор Лосік застаецца з 25 чэрвеня мінулага года. Яго затрымалі дома ў Баранавічах. Следства вінаваціць яго ва ўдзеле ў масавых закалотах, а таксама ў арганізацыі ды падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Беларускія праваабаронцы прызналі Ігора Лосіка палітвязнем. Ігор Лосік абвесціў бестэрміновую галадоўку 15 снежня да зняцця ўсіх абвінавачванняў або змянення меры стрымання. Жонка палітвязня Ігора Лосіка Дар'я Лосік ужо цяпер з намі на сувязі. Вітаю. Добрый вечер. Дар'я, што вядома дакладна апошняе пра стан Игора? В пятницу его посещал адвокат. Он сказал, что Игорь выглядит бледно, у него темные круги под глазами, очень скачет давление, оно с утра понижено 90, а к вечеру поднимается до 140. У него шум в ушах и головокружение. Ці вы нейкім чынам праз адваката спрабавалі ўплываць на Ігора, пераканаць, каб ён спыніў галадоўку, бо ўжо многія вядомыя асобы таксама звярталіся да Ігора, каб ён спыніў гэта, бо жыццё не вартае таго рэжыму, які мы маем. Ну, конечно, я в каждом письме и каждый раз, когда адвокат его посещает, прошу прекратить голодовку, подумать даже не обо мне, хотя бы о нашей дочке. И каждая моя поездка – это как надежда на то, что он прекратит свою голодовку. Але чаму не спыняе? Чым матывуе? Ці маеце нейкі адказ? Честно, я не знаю, почему он не прекращает. Видимо, что у него он очень, как сказать, обострено чувство справедливости. И он очень не согласен с предъявленным ему обвинением, поэтому, наверное, и не останавливает. Таксама вось напярэдадні адбываліся акцыі, людзі выходзілі з прозвішчам Ігора, з партрэтамі Ігора. Вось гэтыя словы падтрымання, акцыі салідарнасці, ці для вас гэта важна, ці вы таксама за гэтым назіраеце? Ну, конечно, я слежу за этим. Это очень важно, потому что поддержка людей – это, наверное, одно из единственных вещей, что дает мне держаться как-то в такое сложное для нашей семьи время. Я, безусловно, за этим смотрю и восхищаюсь этими людьми. Дар'я, якія яшчэ шляхі ратавання жыцця, даслоўна, бо гэта літаральна жыцця Ігора засталіся? Што можам зрабіць усе мы? Я считаю, что этот вопрос Игоря, его ситуацию нужно выносить за пределы Республики Беларусь на международное рассмотрение какое-то, чтобы как можно больше каких-то публичных людей, политиков высказывались и просили, чтобы ему хотя бы изменили меру пресечения. Я уже не говорю о снятии с него всех предъявленных обвинений. Дзякуй вам за гэты каментар. Спадзяюся, што сапраўды будзе гэтая тэма гучаць. Яна ўжо гучыць на высокім міжнародным узроўні. Святлана Ціханаўская гаварыла пра гэта таксама і гаворыць увесь час. І спадзяемся на хуткае развязанне праблемы гэтай справы. Дар'я Лосік, жонка палітвязня Ігора Лосіка, які галадае ўжо спадарства 41 дзень, і мы таксама сочым за гэтай справай. Гэты тыдзень прыкаваў вочы ўсяго свету да Расіі. Вяртанне апазіцыянера Алексея Навальнага, ягонае затрыманне, хуткі суд і арышт. Але гэта толькі падліло алею ў агонь. Навальны заклікаў расейцаў выходзіць на вуліцы, і яны выйшлі. Тысячы па ўсёй краіне. Хваля неслася з самай раніцы ад Уладзівастока на захад Расіі. Сёння Крэмль пракаментаваў пратэсты. Прэсавы сакратар Владзіміра Пуціна Дзмітрый Пяскоў заявіў, што людзей выйшла мала, а шмат галасуе за Пуціна. В воскресенье, 17 января, я вернусь в Москву рейсом Победы. Я знаю, кто хотел меня убить. Я знаю, где они живут, я знаю, где они работают.
Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? Ты понимаешь? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца. Чего боится эта жаба, сидящая на трубе? Чего боятся эти бункерные воры больше всего? Вы сами отлично знаете. Выхода людей на улицы. Проведение публичного мероприятия сегодня. Россия будет свободной! Россия будет свободной! У студыі ўжо з'явіўся Павел Усаў, доктар палітычных навук. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Павел, 250 тысячаў па ўсёй Расіі падлічыў штаб Алексея Навальнага, дае такія лічбы сёння. Пры гэтым Дмітрый Пяскоў кажа, што мала людзей, за Пуціна галасуе шмат. Згодныя? Ну, я згодны з тым, што, канешне, для Расіі, якая налічвае больш за 100 мільёнаў, 250 тысяч, гэта не шмат, менавіта не шмат дзеля таго, каб змяніць сітуацыю ў краіне, тым больш, што гэтыя пратэсты былі па ўсёй Расіі, толькі ў Маскве больш за 15 мільёнаў чалавек жыхароў пражывае, і ў Маскве нават не набралася 50, там, 60. У Расіі атрымліваецца не ўсё так дрэнна. Вось гэты новы палац Пуціна ў Геленджыку не надта абурае? Я думаю, што абурае, але не зашмат людзей жадаюць выходзіць, і тым больш людзі не ведаюць, ну, што рабіць, вось, выходзячы на вуліцу у такой колькасці, браць Крэмль штурмам, там, браць будынкі адміністрацыйныя штурмам. Што рабіць, калі ты выходзіш? Такога плана не было, і, напэўна, такая задача не ставілася. Просто было важна паказаць з аднаго боку, наколькі гэтая ўлада прагніла і наколькі яна карумпаваная, а з іншага боку, ну, менавіта змабілізаваць людзей, каб прынамсі мінімальны нейкі ціск быў на гэтую ўладу, якая фактычна ігнаруе усялякія нормы, там, элементарнай маралі, элементарных... Хаця права. Хаця, ну, нават пра права тут і цяжка казаць, я маю на ўвазе пэўнага шанавання людзей, бо гэта карупцыя настолькі яна відавочная, яна выпаўзае адусюль, з усялякіх шалей. Але ці гэтая ўлада напужалася гэтых пратэстаў? Не думаю, што яна напужалася, тым больш, што ў Расіі ўжо былі такія вострыя сітуацыі, асабліва пасля выбараў у 2012 годзе, пасля забойства Немцова. Вось гэта быў трыгер, так, які можна было б скарыстаць супраць улады, супраць Пуціна, але, на жаль, такая сітуацыя склалася. Навальны быў забіты ў момант, калі нават былыя лібералы усхвальвалі Пуціна за тое, што ён вялікі правадыр. Прабачце, Немцова, так, пасля анексіі Крыма, і менавіта вось такая мабілізацыя імперская, яна фактычна прабачала ўладам усю яе жорсткасць, нечалавечасць і рэпрэсіі. Ну і таму ўжо ёсць пэўнае нават прызвычаенне тых грамадства да таго, што ўлада брутальная. А хто тады такі Навальны для расейцаў сёння? Сёння гэта новы лідар, безумоўна, не для расейцаў, а для часткі. Перш за ўсё для часткі грамадства ліберальна арыентаванага, грамадства, якое жадае жыць не ў карупцыйнай краіне, дзе не раскрадаецца дзяржава. Гэта ў пэўным сэнсе спадзеў для інтэлектуальнай эліты, тэхналагічнай, тэхнакратычнай эліты тых людзей, якія знаходзяцца па-за уладай. І, канешне, ўсё ж такі аўтарытэт для большасці Пуціна
у России застаецца, ну, на жаль, высокім. І такія, хаця такія спробы змагання з сістэмай, яны, канешне, падрываюць аўтарытэт Пуціна, і магчыма, у перспектыве, калі улады Расіі не вырашыць канчаткова разабрацца з Навальным, ён можа пазмагацца за высокія пасады, але гэта толькі ў тых умовах, калі выйдзе перадусім з турмы, калі яму гэта дазволяць, хаця тут таксама пытанне дэмакратычнасці выбараў. Вось зрэшты у выбарах не, у выбарах ён безумоўна не пераможа, ўжо было колькі разоў, калі яго альбо не зарэгістравалі на прэзідэнцкіх выбарах. Напрыклад, нават падчас выбараў на мэра Масквы яго таксама трымалі пад следствамі, не далі магчымасці зарэгістраваць. То бок выбараў у такіх краінах, як Беларусь, Расія няма. Яны могуць стаць каталізатарамі выбуху сацыяльнага, але не перамену. І не зрабіць дэмакратычныя выбары. Зрэшты, мы маем таксама апытанне з Расіяй, як яны самі ставяцца да агульнай сітуацыі з лідарам апозіцыі. Давайте послухаем. Кто он такой, чтобы я ему верил? Вот кто он такой? Вы знаете, кто он такой? Думаю, что не стоило бы как бы устраивать вот этот спектакль. Можно было потом спокойно его вызвать и арестовать. Все. Не устраивать вот это вот как бы на публику. Народ только завели и все. Власти просто работали, сами против себя на самом деле, на мой взгляд, потому что они тем самым показывали нам, что они любым способом хотят Алексея Навального судить. Отравления не было, это тоже большая игра. Скорее всего, да, это политическое какое-то преследование. Просто хотят рот заткнуть человеку и все, чтобы он ничего лишнего не сказал народу. Дело его, оно, по которому его якобы задержали, оно такое за уши притянутое, и это политический совершенно мотив. Если с такой личностью, как Навальный, который достаточно известен и медийное, если грубо сказать, лицо, поступает так на мировом уровне, весь мир это все видит и слышит, а что тогда делать? Как жить нам, простым людям? Я считаю, что это не патриоты России. И по мне, с такими людьми надо как-то не либеральничать. Ось такія выказванні расейцаў нашага расейскамоўнага тэлеканалу «Вот так» ад нашых калегаў. Спадар Павел, таксама ўзнікла пытанне ў кантэксце вяртання Навальнага, ці Святлана Ціхановская павінна вярнуцца ў Беларусь. Вы катэгарычна напісалі ў сябе на Фейсбуку, што не. Я не пісаў катэгарычна, што не, і не пісаў катэгарычна, што ёсць так. шанец. Всё залежыць ад сітуацыі, то бок. Але тая сітуацыя, якая ёсць цяпер. Вяртанне Ціхановскай павінна стаць адначасовай рэвалюцыяй. То бок, калі рэвалюцыйны ўздым і змена палітычнага рэжыму ў Беларусі залежыць ад вяртання Ціхановскай, скажам, усіх палітычных імігрантаў, то, безумоўна, трэба вяртацца, калі людзі чакаюць сігналу, каб выйсці на вуліцу і скінуць урэшце рэшт Лукашенка, а не хадзіць з кветкамі. Бо, зразумела, такая тактыка, яна не прыносіць выніку. Зрэшты, таксама і ў Расіі будзе. Калі ж вяртанне будзе толькі як сімвалам нейкага супраціву, пасля чаго Ціхановская трапіць у вязніцу, знову гэта нейк вызавіць такую кволую рэакцыю як унутры краіны, так і на захадзе, то, канешне, такое вяртанне не мае сэнсу. Гэта можна назваць такой ахвярай, якая можа узбудзіць пратэст, а можа і не ўзбудзіць. Таму ўсё залежыць, канешне, ад гатовасці грамадзянаў гэтага пратэстацыйнага руху, але як яго вымерыць, даволі цяжка. Абараніць Ціхановскую, яе вяртанне ад самай мяжы да, скажем, Менску. То бок, іншымі словамі кажучы, вось 100 тысяч павінна там альбо больш мільён сабрацца на мяжы, узяць яе як Наполеон, 100 дней так было, што ён высадзіўся на ўзбярэжжы Францыі там з некалькімі сваімі паплечнікамі, а ўжо як прыйшоў у Парыж, за яго ўсё войска стаяла, і ўрад вымушаны быў проста сысці. Вось калі вяртанне Ціхановскай справакуе менавіта такое трыумфальнае шэсце ад мяжы з Літвы да рэзідэнцыі, то, безумоўна, ёсць сэнс вяртацца. Самалёт з Навальным вельмі напужаў расійскія ўлады, ўсё ж такі яго нават перанакіравалі з Внукова ў Шереметьева, хаця таксама мільён не прыйшоў сустракаць Алексея Навальнага. Але у мяне іншае пытанне, ці Святлана Ціхановская гэта беларускі Навальны? Я не думаю, што варта параўноўваць. Усё ж такі зусім іншыя катэгорыі людзей, зусім іншыя
ситуацыі. Тут я пагаджуся з Шрайбманам, які казаў, што ўсё ж такі Светлана Ціхановская быў электаральнай постаццю і ў пэўным сэнсе выпадкова ў палітыцы. Навальны — гэта свядомая мэтанакіраваная дзейнасць, правакацыя ў пазітыўным сэнсе, правакацыя супраць уладу, выклік уладу. Ён кідае выклік. Светлана Ціхановская ўсё ж такі часткова была вынесена сітуацыяй на па сутнасці, калі глядзець на ўсе гэтыя аналізы, якія былі зробленыя пасля выбарчай сітуацыі, законна абраны прэзідэнт, па сутнасці, Светлана Ціхановская, тое, што не прызнае Александр Лукашенко, гэта мала што значыць для тых людзей, якія на яе галасавалі. Разумееце, голас трэба бараніць, і перамогу таксама трэба бараніць. Лукашенко абараніў сваё крэсла менавіта зброяй, сваімі баявымі атрадамі, не лічачыся з забойствамі, з катаваннямі. На жаль, з іншага, з нашага боку не было такой радыкальнай рэакцыі дзеля таго, каб зрынуць Лукашенка. Давайте дамо голас выбарнікам, жыхары і госці Бабруйску, пра тое, хто для іх Светлана Ціхановская. Светлана Тихановская вообще-то тот человек, за которого большинство проголосовало на выборах. Я была наблюдателем, я была координатором при наблюдении, и я точно это знаю, что большинство голосовало за нее. Точно не могу сказать, но скажу то, что женщина сильная. Для меня никто. Мы голосовали за нашего президента. И мы его любим, мы за него голосовали, и все. Ой, лучше не надо, я в политику не влажу. Она не наш белорус. Бывший кандидат в президенты. Все как бы, на этом точка. Светлана Тихановская для нас избранный президент. Что еще могу добавить? Все. Ну, потому что ее избрал народ, а выборы были фальсифицированы. И нами управляет тот, кто управляет сейчас. Вернее, не нами управляет, а управляет страной. Ну, я бы сказала, наверное, человек, которого выбрали люди в качестве текущего президента. Но на текущий момент, в принципе, наверное, можно сказать, что... Какую позицию сейчас занимает? Ну, она продвигает дальше свою идею того, что необходимо менять президента в Беларуси, необходимо вносить какие-то изменения в текущую ситуацию. Национальный лидер. Президент. Ну, избранный народом. Жыхары і госці Бабруйску пра Светлану Ціхановскую мы ж працягваем. Спадару Павел, Александр Лукашенко ўвесь час папярэджваў Владзіміра Пуціна, што спачатку Беларусь, потым да цябе дабяруцца. І вось гэтыя пратэсты цяпер у Расіі, а на тэлеграм-канале «Пул первого» у Александра Лукашенкі Наталья Эйсман, я так разумею, піша «Совпадение не думаем» і вывешвае карцінку з пратэстаў у Расіі. Ці гэта азначае, што Лукашенко ізноў пашанцавала? Вось увесь час яму шансуе ў нейкіх крытычных момантах. То Белград бомбяць, то теракт у Амерыцы, то яшчэ што-небудзь, і свету не да Лукашэнкі. Ну, у пэўным сэнсе так, яшчэ варта было прыгадаць Вашынгтон. І, безумоўна, у такіх сітуацыях складаных міжнародных яму даецца ўтрымацца пры ўладзе. Хаця зараз у краіне, самой краіне, у нашай зусім іншая і электаральная, і палітычная сітуацыя, нават калі будзе вэрхал ва ўсім свеце, тым не менш у Беларусі яму будзе цяжка ўтрымацца пры ўладзе, бо няма легітымнасці. Нават калі мы прыгадаем 2001 год, альбо там нават 2006 год, усё ж такі в пэўным сэнсе падтрымка электаральная ў яго была. У 2020 годзе мы назіралі тотальны абвал ягонай электаральнай падтрымкі, і нават нягледзячы на тое, што машына фальсіфікацыі выбараў была настолькі эфектыўна і працавала на працягу 20 з нечым гадоў, яна нават не змагла цалкам пракантраляваць працэс і забяспечыць такую безумоўную перамогу. Это было відавочна, што ён прайграў нават для саміх людзей, якія ў сістэме. На жаль, у Расіі зусім іншая сітуацыя. Напэўна, калі б зараз была
перадвыбарчая кампанія альбо электаральная кампанія, пратэстаў было б значна больш. І ўладам было б цяжэй з гэтымі пратэстамі справіцца. У Расіі пакуль што ўлады думаюць, што рабіць з гэтым усім далей. У Беларусі мы ўжо ўсё пабачылі па сутнасці гэтую жорсткасць і гвалт і забойства. Ці Расія пойдзе па беларускім сцэнарыі? Расія даўно пайшла па беларускаму. Я нават Ці Беларусь ідзе па расійскім сцэнарыі? Беларусь ідзе па расійскаму сцэнарыі. Менавіта ў Расіі загадзя яшчэ некалькі гадоў таму былі прынятыя законы, якія даволі жорстка рэагавалі на крытыку ўладаў у сетках, проста на крытыку ўладаў, на пэўныя абвінавачванні людзі атрымоўвалі і ўжо сядзяць за менавіта абразу прэзідэнта ў інтэрнэце, за крытыку ўладаў у інтэрнэце. Усе сістэмы, яны аўтарытарныя, яны дзейнічаюць аднолькава. Ніхто не ідзе чыімсь шляхам, бо гэта ёсць тэрор, рэпрэсіі, жорсткія ўмовы функцыянавання грамадскага жыцця, гэта логіка ўсіх аўтарытарных сістэмаў. І, на жаль, вось гэты тэрор для такіх тыранаў азначае ўладу. Дзякую вам за гэтую размову, доктар палітычных навук Павел Усаў, маім і спадарства госцям. І на гэтым ставім кропку ў нашым падсумаванні. Гэта не азначае, што Белсат спыніў сваю працу. Працягвае, заставайцеся з намі. Для вас спрацаваў Сергей Падсасонны. Спадарства, памятаем, што толькі разам мы можам спадзявацца на свабоду. А пакуль няма свабоды, не можа быць і спакою. Памятаем таксама пра тых, хто цяпер знаходзіцца за кратамі, і памятаем пра тых, хто страціў за нашу свабоду сваё жыццё. Будзьма разам, заставайцеся з Белсатам, да сустрэчы ў эфірах.